Christus amor meus, crucifixus est, crucifixus est. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час Jezus сказав юдеям: «Калі б я свідчив про самого себе, то свідчення моє не було б правдиве. Але ёсць іншы, хто свідчить про мяне, і я ведаю, што правдзівае сведчанне, якім ён сведчыць про мяне. Вы посылали да Яна, і ён засведчыў аб праўдзе. Я ж не ад чалавека прымаю сведчанне, але кажу гэта, каб вы былі збаўлены. Ён быў светачам, які гарэў і свяціў, а вы хацелі нейкі час парадавацца пры святле ягоным. Я ж маю сведчанне большае за Янова. Бо справы, якія Отец даў мне здзейсніць, тыя справы, якія раблю, сведчаць пра мяне, што Отец паслаў мяне. І Отец, які паслаў мяне, сам засведчыў пра мяне. Вы ніколі не чулі голасу ягонага і не бачылі аблічча яго, і не маеце слова ягонае, якое б жыло ў вас, бо не верыце ў таго, каго ён паслаў. Вы даследуеце Пісанне, бо думаеце, што ў ім вы маеце жыццё вечнае, а яны і ёсць тым, што сведчыць пра мяне. Але вы не хочаце прыйсці да мяне, каб мець жыццё. Я не прымаю славы ад людзей, але ведаю, што вы не маеце ў сабе любові Божай. Я прыйшоў у імя Айца майго, і вы не прымаеце мяне. Калі б іншы прыйшоў ва ўласнае імя, вы б прынялі б яго. Як вы можаце верыць, калі прымаеце славу адзін ад аднаго, а слава, якая паходзіць ад адзінага Бога, не шукаеце? Не думайце, што я буду абвінавачваць вас перад Богом. Маісей, вось абвінаваўца ваш, на якога вы спадзяецеся. Бо калі б вы верылі Маісею, паверылі б і мне, бо ён пісаў пра мяне. А калі не верыце Пісанням ягоным, як паверыце маім словам? Это слово Пана. Я вельмі рады, што могу бачыць ізноў знаёмыя твары. Ведаеце, і вельмі цешуся з таго, што мог сюды сапраўды прыехаць, як Отец Александр сказаў, уже шмат часу ўсё еду, але не з таго, што я не хацеў сюды прыехаць, але таму, што так склаліся абставіны, што не мог прыехаць. Не было такой магчымасці. Даражэнькі, я не прыехаў, каб таксама сябе паказаць або на вас паглядзець. Але каб з вамі падзяліцца Божым словам. Але затым, як мы прыступім да нашых разважанняў рэкалекцыйных, сапраўды мы сабе самі павінны на пачатку паставіць перад сабою, што я хачу ад гэтых рэкалекцый. Чаго я хачу, што я хачу пачуць падчас гэтых рэкалекцый. І ці ўвогуле я хачу, бо гэта першае, што важна. Ці я сам хачу. Бо, так як мы сёння пачулі у Божым Слове, што толькі сам Пан Езус, не то, што я нягодны слуга ягоны. Сам Пан Езус распінаўся
гэтым фарысеям, і што толку? Скамянелае сэрца. Але, мае дарагія, так як кропля вады здольная, камень, валун, пастаянна падаючы на яго, раскалоць надвое, таксама і Божае Слово, нават калі гэта будзе кропля. Але Божае Слово ніколі не бывае бесплённым, але заўсёды прыносіць плён. Распачынаючы гэтыя рэкалекцыі, варта было б задумацца над тым, чаму яны служаць. Гэта ўжо, так як ужо і отец Александр на пачатку сказаў, штогод мы перажываем, і шмат. І гэта ўжо даўняя практыка касцёла. І вырасла яна звычайна з глыбокай патрэбы чалавечага сэрца, каб знайсці сэнс свайго жыцця, каб знайсці сэнс свайго існавання. Чалавек, які прагне, які шукае цэласнасці, паўнаты з Богам. Чаму яны служаць? Перш за ўсё, пэўна, для таго, каб мы нанова яшчэ раз, або, можа, хто і першы раз так вельмі выразна зразумелі сэнс свайго жыцця. Каб мы пазналі, чым сапраўды для чалавека з'яўляецца шчасце, у чым. Адзін паэт напісаў такія словы знаныя, што меў у жыцці шмат шчасця, а ніколі не быў шчаслівым. Бог кожнаму з нас даў, уліў у нашыя сэрцы імкненне да шчасця. І яно вельмі моцнае, як інстынкт самазахавання. І кожны з нас імкнецца да гэтага шчасця, гоніцца за ім, бяжыць. Але праблема ў тым, што мы вельмі часта ацэньваем яго фальшыва. Памыляемся і памыляем гэтае шчасце з прыемнасцю. Адныя шукаюць шчасця ў нейкіх пачуццёвых уцехах, іншыя ў славе, іншыя ў навуковай кар'еры, яшчэ іншыя ў зэканомленых грашах. І гэтак далей можна яшчэ шмат прыкладаў прыводзіць. І всю гэту гісторыю чалавека можна было выразіць у некалькіх словах. Пошук нейкага страчанага скарбу. Шукаем шчасця, шукаем магутнасці, славы, ведаў, палёгкі, камфорту, каб нас дацанілі таксама. Але колькі ў гэтым вось пошуку і расчараванняў. І сапраўды ў нашыя дні можна бачыць шмат людзей, якія расчараваліся у сваім жыцці ў шмат у чым, якія, можна сказаць, дасведчваюць бясплённасць сваіх намаганняў, сваёй працы. Адзін з літаратараў прадставіў гэта так. Здаецца нам, вечна неспакойным адкрывальнікам, што вось, ужо ў гэтым моманце заблішчыць перад намі нейкі каштоўны камень, брыльянт. Або пасля жвуднага капання выб'ецца з зямлі люстэрка крынічнай вады. Тым часам усёй узнагарода ёсць толькі горстка жвіру і сухое дно глыбокай студні. Скарбы быццам уцякаюць перад намі, або іх увогуле няма. Усе свае намаганні укладвае, каб знайсці шчасце. А не знаходзячы яго, трапляе ў роспач, у рэзігнацыю. Бо жыццё
без правильно установленной мети, без свайго сенсу, з'являється життям трагічним, жахливым. І коли чоловік не ставить собі питання, де, які, у чим сенс моєго існування, сенс моєго життя. Навошта гэта ўсё? Чаго ты, Боже, ад мяне хочаш? То такі чалавек, падобна тому, хто жыве по прынцыпу час праводзіць на тое, каб грошы зарабіць, якія потым служаць для таго, каб забіваць час. Аднак трэба прызнаць, што на сённяшні дзень шмат людзей пытае сябе аб сэнсе свайго жыцця. І вельмі добра. Патрэбна нам, даражэнькі, пытацца кожнага нават дня сябе аб сэнсе свайго жыцця. Бо жыццё нашае можна параўнаць да кніжкі. Прабачце, дурныя пераглядаюць яе вельмі хутка. А чалавек разумны будзе заглыбляцца ў ёй уважліва, бо ведае, што кнігу жыцця можна чытаць толькі адзін раз. І жыццё ляціць нашае пастаянна і пралятае вельмі хутка. Старэйшыя асобы гэта могуць пацвердзіць, здаецца, было учора. Як самалёт. Час рэкалекцыі для нас, для кожнага з нас, для мяне таксама. Для мяне таксама. Гэта час прыпынку. Час, можа, нават і перасадкі. Калі б я памыліўся з рэйсам. Бо вось гэты час можа кожнаму з нас даць шанс нанова адкрыць самога сябе. А другое, рэкалекцыі таксама служаць таму, каб адкрыць і распазнаць сапраўдны вобраз Бога, створцы і адкупіцеля. Бо толькі можа Ён напоўніць чалавечае, нашае, маё і тваё сэрца. Можа споўніць нашыя найвялікшыя, найбольшыя жаданні, імкненні, шчасця. Прыпамінаем сабе словы, ўжо, можа, не раз гавораць, і слухаючы іх, святого Аўгустына: неспакойнае сэрца чалавека, дакуль не спачне ў Богу. І каб быць шчаслівым у сваім жыцці, трэба мець нейкую апору. Нешта важнае, нешта, што цешыла б чалавека на штодня. Трэба мець у жыцці нейкую сталую і моцную апору шчасця. І для нас, веруючых, гэтай апораю ёсць Бог. Ёсць Бог. І рэкалекцыі дапамагаюць нам нанова знайсці і адкрыць Бога у нашым жыцці. Пошук Бога — гэта, з адной стороны, і лёгка, але і цяжка. Каб, напрыклад, знайсці злачынцу, трэба шмат чаго. Шмат розных мераў, прыёмаў, тэхнікі, гару пратаколаў, допытаў і гэтак далей. А каб знайсці Бога, трэба толькі аднаго — жадаць Яго і хацець Яго знайсці. А калі чалавек знойдзе, то тады Бог для яго з'яўляецца ўсім: і дарогай, і праўдай, і жыццём.
А по-третье, реколекции для того служат, как познать самого себе, ближей познать самого себе. Бо вельми часто наша власная оценка является односторонней. Мы любим и вельми часто это чиним усім и все разъясняем, оправдываем себе, отпускаем себе грехи навод, выбеляем. И вельми тяжко познать себе мотив своих поступков. Але магчыма, тады, калі вось чалавек именно стане у правде перед собой. Вы скажите, кто из вас любит правду? Поднимите руки, кто любит правду? А в ким мы любим правду? Про інше. Ми хочемо ведать усю правду і об нашем президенті, ми хочемо ведать правду і об наших ксяндзах, ми хочемо ведать правду і об наших сусідях, тільки не об самих себе. Варто задуматися над этим. Бо чоловік, коли буде шукати самого себе, то його ніколи не знайде. Але коли чоловік буде шукати Бога і стане перед Ним у правді, то він сапраўды знайде своє чоловіцтво. І падчас гэтых рэкалекцыяў глядзіць на нас Христос. І бачыць нас ва ўсёй нашай праўдзе, такія, якія мы ёсць. І ён, ведаеце, не баіцца, не палохаецца таго, якія мы ёсць. Слабыя, грэшныя. Не. Бо ён дзеля нас. Не патрабуюць лекара здаровыя, але тыя, хто дрэнна маецца. Ён глядзіць на нас з любоўю, заклапочаны аб нас. Бо мы вельмі часта знаходзімся в такой ситуации, как бы мы заблудзіліся ў нейкім тумане, так як, ведаеце, гэта на осень бывае. Што чалавек не бачыць дарогі, становіцца нешта неяснае, замазанае, небачнае і небяспечнае тым самым. Так само вось у нашым жыцці. Можна лёгка апынуцца ў небяспецы разгубленасці і згубіць дарогу да Бога. А Христос хоча зняць з нас гэты туман, гэтую заслону. Бо Ён ведае нас. І ў Евангеліі вельмі часта гаворыцца аб тым, што Езус не патрабаваў, так як кажа таксама сёння, не патрабуе Ён, каб хтосьці штосьці гаварыў аб чалавеку. Бо Ён ведае нас. От самого початку и до конца. И тому в этом часе реколекции дозволим Ему дзейнічаць у нас и праз нас. Доверимся Ему такими, якія мы ёсць. Ведаеце, як моряки, калі плаваюць у море, то ведаюць, што на гэтым караблі, калі нешта не будзе прывязанае, то можна адразу спісаць гэта на страты. Таму што любы шторм, вода гэта змые. І таму, дарагія мае, трэба нам, можна сказаць, прывязацца тросам веры да Езуса. Каб у любым шторме нашага жыцця, у любым крызісе нашага жыцця мы змаглі быць бяспечнымі. І гэты час рэкалекцыі, так як уже нагадаў таксама отец Александр, каб добра яго перажыць, патрэба некалькі умоваў. Гэта именно сканцэнтраванасць нашай скупення, которая цяжка нам даецца в штодзённых нашых справах. Але прынамсі, каб мы хацелі гэта ўчыніць. Бо Езус таксама глядзіць на нашу інтэнцыю.
и тишина. Молитва у тишині. Бо как почуть все ж таки Бога, а не самих себе. Потреба нам самим замовчать и дозволить говорить самому Богу. Аминь.